Ведаеце, што мяне, дарагія сяброкі, шаноўныя сябры, ў гэтай сітуацыі непрыемна здзівіла. Тое, што нават за савецкім часам, якія проста не зношу, гэтыя людзі, Сергей Ханжанкоў са сваёй брыгадай, сваёй кампаніяй хлопцаў, якія змагаліся за нашу з вамі лепшую будучыню, яны ведалі, на што яны ішлі. Яны ведалі, што яны могуць атрымаць 10 гадоў лагераў, і яны свядома зрабілі гэты выбар. А наш народ, выходзячы на вуліцу ў 20-м годзе, ён выходзіў, будучы ўпэўнены тым, што яны максімум, што робяць, гэта адміністрацыйнае правапарушэнне. Потым у працэсе чамусьці гэта змянілася на крымінальнае правапарушэнне, змянілі законы, змянілі правілы гульні. Правілы гульні зусім цяпер не стала. Нават тэрмін даўніны адмянілі, і людзей пачалі проста масава садзіць па крымінальных артыкулах. Но такога нават за савецкім часам, як бы, ну, цяжка сабе уявіць, каб так было. Каб у працэсе нейкіх там падзеяў змянілі правапарушэнне з адміністрацыйнага на крымінальнае, прычым досыць цяжкае, там масавыя беспарадкі нейкія, ўсё такое. То бок наш час, пачынаючы з 20-го года, это досыць, то есть не досыць, это наогул абсалютна дзікі час. Калі ты не ведаеш, чаго чакаць ад прадстаўнікоў рэжыму, яны на ўсё здольныя. Да ўсяго здольныя, ўсё могуць зрабіць. Таму што яны самі ўстаўлёваюць правілы гульні, потым самі іх парушаюць і самі перарабляюць гэты правілы гульні. А ты абсалютна не маеш правоў і не можаш ні на што разлічваць. Добра, цяпер давайте пагаворым, дарагія сяброўкі і шаноўныя сябры, пра такого знанага палітвязня. На жаль, яго ўжо разам з намі няма на этом свеце. Алеся Пушкіна. Я Алеся ведаю досыць даўно, бо я таксама займаўся выяўленчым мастацтвам. Мы з ім, не скажу, каб сябравалі, але былі добрыя прыяцелі. Нават калі я стварыў гурт НРМ, і мы выступалі з канцэртамі разам з гуртамі «Новае неба» і «Уліс» у 1995 годзе, у нас была такая ідэя, серыя канцэртаў па розных беларускіх гарадах, якая называецца «Ратуйце вашыя душы». І калі Алесь даведаўся пра гэта, зрабіў нам такі заднік, які можна было гіганцкі, які можна было вешаць ззаду, за сцэнай. Там была такая пагоня, і напісана «Ратуйце вашыя душы» па-беларуску, безумоўна. Вось, неаднаразова мы прыязджалі да яго у госці, у яго, яшчэ пачынаючы з 90-х гадоў. Была такая гасцінная вельмі майстэрня у горадзе Віцебску. Там ён праводзіў розныя акцыі, там людзі збіраліся, выпівалі, размаўлялі пра нешта, паказвалі карціны, гралі песні. Там всё проста віравала ўсё творчае такое жыццё. Пасля гэтага, безумоўна, пачалася гэтая лукашэнкаўская стагнацыя. Яго адтуль выгналі з гэтага Віцебска, і ён перасяліўся ў родную вёску Бобр. І таксама там працягваў гасцінна сустракаць людзей, рабіць таксама розныя семінары, розныя акцыі, перформансы. Гэта было вельмі прыгожае месца, і ёсць вельмі прыгожае месца, там у яго была хата, яна ж майстэрня, ён там займаўся сваімі праектамі. І ў 1995 годзе ён знакаміты сваім перформансам, калі ён прывез тачку з гноем да адміністрацыі прэзідэнта. 5 гадоў было якраз акурат гэтаму рэжыму, і ён вываліў гэты гной, і там была такая цыдулка: «Дзякуй за 5 гадоў плённай працы». Пасля гэтага, безумоўна, яго арыштавалі і судзілі, але тады яшчэ былі, як кажуць, траваядныя часы, яму далі 3 гады умоўна. Але ён быў знаёмы з гэтай сістэмай, судовай і турэмнай. І таму, калі другі раз у 20-м годзе яго вырашылі судзіць за ягоную карціну, дзе быў падпольшчык антысавецкі Евген Жыхар, выстаўлены ў цэнтры гарадскога жыцця ў Гародні, ён знаходзіўся Алесь у гэты час ва ўкраіне за мяжою. І ён ведаў, што ідзе працэс, ён ведаў, што яго засудзяць. Тым не меней, ён вырашыў ехаць на радзіму. Ну, каб не думалі, што ён спалохаўся. На жаль, гэтым разам не ведаў, на што ён ішоў, таму што умовы гульні, як я ўжо казаў, яны змянілі іх. І ставіцца да палітвязняў пачалі зусім па-іншаму. Пачаліся ўсе гэтыя незагаслыя лямпачкі, гэтая адсутнасць пасцельных прыналежнасцей, усе гэтыя прэсінгі. Ну і ўрэшце рэшт яны замардавалі гэта выдатнага творцу, таму што у яго пачалася язва, яму ніхто не дапамагаў, ніяк не лекаваў. Гэта, безумоўна, вельмі пякельныя болі. І ён, канешне, звяртаўся па дапамогу. Ясна, што ніхто яму, можа быць, аспірыну там давалі пігулку.
Ну і рэшце-рэшт ён праз гэты турэмны, як гавораць, беспредел ён загінуў. Ну і мы будзем працягваць з вами сустракацца. Это не вельмі вясёлая тэма, але яе трэба, на наш погляд, яе трэба падымаць увесь час і прыцягваць увагу і міжнароднай грамадскасці, і вашу увагу да ўсяго гэтага. Таму што людзі схільныя забывацца на тое, што іх раздражняе, на тое, што іх непакоіць, на тое, што не пазітыўненькае. А мы будзем прыцягваць да гэтую увагу, каб гэта не забывалася, пакуль мы маем такую дзікую сітуацыю ў краіне.